Вось ён, Мсціслаў, горад, які мае стацца паводле афіцыйнай версіі турыстычнай меккай нашай краіны. Першая ўзгадка адносіцца да 12 стагоддзя. Горад быў збудаваны князем Расціславам у гонар свайго бацькі. Расціслаў — гэта ўнук Владимира Манамаха, а таму тут вялікая гісторыя. Былі і пазнейшыя перыяды. Ўсё гэта адлюстравана ў будынках і помніках барока, рококо, эклектыкі, а таксама самыя разнастайныя будынкі і святыні. Сюды, спадарства, з'язджаюцца сапраўды турысты, каб усё гэта пабачыць. На тэрыторыі Мсціслаўшчыны ажно 79 гісторыка-культурных аб'ектаў, як ні ў якім іншым раёне. І паглядзім, ці гэта сапраўдны турыстычны цэнтр і ці ўсяго гэтага ўдалося дасягнуць. Пытаем жыхароў. Вітай, Мсціслаў! Мы находимся в здании раскопа XII века. Здесь на Замковой горе очень уникальное место. Когда-то здесь стояла крепость. Окружена она была по периметру земляным валом. На земляном вале стоял деревянный забор. Крепость имела, конечно, оборонительную функцию. Здесь жили воины. В этом раскопе также нашли берестяную грамоту, которая была просто прописью, кто-то учился писать. Это говорит о том, что люди были грамотные. Я сам с Минска, такие вот места, их надо строить. Тогда хотя бы народ собирается, хотя бы свою историю вспоминает. Хочешь, не хочешь, а ты все равно что-то залезешь, посмотришь, что здесь было и кому это принадлежало, как все развивалось. Будынак райвыканкаму месціцца на плошчы Пятра Мсціслаўца, помнік якога таксама стаіць насупраць. Іх усяго ў горадзе два, а гэты памочнік друкара Івана Фёдарава — нараджэнец гэтага горада. Сам Фёдараў, таксама ёсць сведчанні, паходзіў з Вілейкі, а гэта азначае, што першую друкаваную кнігу па-расейску ў 1564 годзе, «Апостал», выдалі беларусы. Сваю уласную кнігу мы пабачылі ад Францішка Скарыны ўжо ў 1517. Да, красиво, да, культурно, да, великолепно отстраивают город, но вот эти все деньги идут от городского бюджета. Этим же, да, этот район опускается на самый низ. Сельское хозяйство развалено, предприятия закрываются. Молодежи, по сути, некуда уходить. Это хорошо, что радует, что приграничный город с Россией. Практически 80% населения мужского работает за пределами нашей республики. И еще нас называют тунеядцами. Тунеядцы, которые зарабатывают русские деньги, привозят в Республику Беларусь, пополняя этим наш бюджет, говорят, лишь бы хуже не было. Зарплата здесь, извините меня, в этом городе 200, это максимум 300 рублей в месяц. Причина в том, что безлаберное отношение к люду. Потому что урезаются заработные платы. Вот даже на эти вот, все, вот реставрации, реставрационные работы многие расскажут, что принудительно заставляют платить деньги. Не по много, там по 5, по 10 рублей. Вот райисполком. Там сидят умы нашего города, да? Умы. У них зарплаты хорошие. Хорошие. Но почему-то они развалили наш город, развалили наше хозяйство, закрыли предприятия. И некуда устроиться. Сейчас устроиться в ЖКХ, чтобы хотя бы подметать улицы, да, это надо, извините меня, по блату. Я со многими законами нашего президента абсолютно не согласен, абсолютно не устраивает. Они просто сделаны против человека. Для человека ничего не создается. Они создают для себя, для своей ячейки, для своих рукоположенных, которые рядом. Они живут хорошо. А как ты живешь? Твои проблемы. Хацелася, каб было больш месц для работы і для адпачынку моладзі, таму што гэтага ў нас якраз такі не дастае. А што дзеля гэтага трэба зрабіць? Ну, напэўна, працаваць, асабліва тым, хто вышэй у структурах. Мала працуюць? Напэўна, не зусім добра. Вы спросите у колхозников, сколько они зарплату получают. З Менска прыехаў. Інфраструктуры тут, ну, можна сказаць, і няма. Есть только помнікі. Як прыцягнуць турыстаў, як паказаць гэты па-сапраўднаму прыгожы беларускі горад? Трэба на грошы ўкладаць, для рэстаўраваць все, нейкі адкрыць тут рэстаран, кавярні, тады, можа, хто той пацягнецца. Было некалькі гасцініцаў. Сёння у Мсціславе, які мае стацца турыстычным цэнтрам, засталася толькі адна на 70 месцаў. Вось гэтая гасцініца «Мсціслаўль», што праўда, у ёй амаль 40 гадоў не было ніякага рамонту. Фасад будынку, што праўда, памаляваны і выглядае няблага, і толькі гэтую гасцініцу можна знайсці ў інтэрнэце. Пакой на аднаго чалавека каштуе крышачку больш за 23 рублі, лепшы на асобу больш за 38 рублёў. Ці захочуць турысты застацца тут, давайте паглядзім ужо цяпер. Пакой, у якім прайшла ноч, досыць спакойна. Вось такое тут месца, каб можна было спаць. Калі ласка, крыху скрыпіць, чуваць, нагадвае такі піянерскі лагер, у якім даводзілася адпачываць. Але самае цікавае наперадзе, пакажу пакой, а асабліва ванную і прыбіральню. Вось тут можна пабачыць такі тэлевізар, «Гарызонт», канешне ж, усё беларускае купляем, і далей такі пакойчык, прыхожая, і вось, калі ласка, самае цікавае, што кожны турыст проста, напэўна, калі пабачыць, захоча застацца адразу другі раз у гэтай гасцініцы. Так выглядае прыбіральня. А вось тут, калі нехта не зразумеў, то вось гэта дзірка, гэта і ёсць душ. Гэткія умовы, калі я паказаў фотаздымкі, адзін з нашых сяброў заўважыў, што яму гэта нагадвае той момант, як ён сядзеў некалі на сутках. А у нас гэта гасцініца «Мсціслаўль». Мы находимся возле здания костела. Это памятник архитектуры 17 века. В этом костеле находится очень много фресок, более 20. Среди фресок на религиозную тематику находятся фрески на батальную тему. Лясы стаяць тут ужо, ну, Они трэба хорошо казаць, 30 гадоў. Ну, неважно, они хорошо стоят, надежно. Вот. Але ўсё ж такі, ну, святыня, калі глядзіш на гэту унікальную святыню, вы пра яе распавядаеце, ну, гэта плачэўны стан. Вы знаете, мы радуемся. Почему? Потому что костел стоит и сохранился. Другие костелы в других местах взорваны просто. А тут трохі выпала. Не, ну мы сейчас убираем. Не надо снимать это. Да. Нават у такой сітуацыі вы такі аптыміст па жыцці. Конечно, оптимист, потому что я смотрю, сколько у нас много делается. Понимаете, у нас Мстиславль – это белорусский Суздаль. Здесь столько церквей, столько монастырей. И все, мы работаем, не только государство помогает, но сами жители города стараются на субботниках, на всех храмах восстанавливается. Я знаю, что и сюда придет очередь. Потому Калі? что Праз колькі, праз 200 гадоў? Ну почему праз 200? Я думаю, что в ближайшие 5 лет что-то изменится. Послушайте, я на белорусском не понимаю. Телеканал ваш, конечно, я смотрю. Ну, с работы у нас в Мстиславле сложно. Минималку все в основном люди получают. Мінімалка гэта колькі, 500 долараў? Нет, это 330 рублей грязными. Ну, работы нету. Многие в России работают. Многие, ну, в Польше. Все посъехали. А вы што збіраецесь рабіць далей? Ну, возможно, тоже в Россию поеду. Свой завод был, развалился, хлебзавод тоже развалился. Нету, нема во что. Вкладывать, как его, архитектуру, если тут поднимать. Люди на один день приедут, ты же переночевать толком. Одно училище, это как его, Гостиница. Гостиница это одна и все. Люди фест проводят, ну что, куда людям идти? В палатках? Нету. Все упирается в деньги. Вон целый костел стоит, вон стоит, вы видели, вон он Ну стоит. там ён абваліўся ўжо. Так собирают деньги, на баннер это купили. Ну, смысл баннера раз вообще скоро сложится. Нету денег, в районе нету денег. Еще, говорят, за свои деньги типа восстанавливают. Так а где брать? С человека его удерживать, получает сам потолок зарплаты. 300 рублей зарплата. Это что ты, зарплата разве? Тут если бы город раскрутить, который, где можно было, чтобы люди переехали не день, не два, а тут можно неделями ходить. Час сказаць «бывай, Мсціслаў», хоць абсалютна не хочацца. Горад з турыстычным патэнцыялам на ўсе 100%, хаця і выкарыстоўваецца толькі, як па мне, максімальна на 10. Таксама тое, што вельмі парадавала, у горадзе ніколі не было помніка Леніну, але ёсць, захоўваецца вельмі багатая гісторыя, якой можна здзіўляць і ў якую можна весці па-сапраўднаму тысячы турыстаў. Чаму не едуць? Усё ж такі гэтае пытанне да ўладаў, як і тыя меркаванні жыхароў, іх голас пра эканамічны стан гэтага горада і пра заробкі, якім вельмі далёка да абяцаных 500 нават у беларускіх рублях. Гэта варта пачуць, бо інакш нічога ў гэтым горадзе не атрымаецца. А мы едзем далей, і пішыце на наш кантакт, бо вашыя праблемы блізкія і нам, і мы абавязкова распавядзем і пра ваш горад. Да пабачэння.